Вітанкі, паважаныя! З надыходзячымі святамі ўсіх! У гэтым годзе я вырашыў урэшце рэшт вярнуцца да традыцый мінулага і нарэшце пахадзіць у каляды. З такімі думкамі я нават водпуск на працы ўзяў, каб нішто не перашкаджала маёй мэце. Але усё павінна быць правільна. Відавочна, тут патрэбны адмысловы рэквізіт, а сімвал раства – гэта, перш-наперш, калядная зорка. Вось яе я вырашыў зрабіць. У нашай мясцовасці яе называюць быклей. Хутчэй за ўсё, назва пайшла ад батлейкі, а тая, ў сваю чаргу, атрымала назву ад старажытнага гораду на святой зямлі – Бэтлеему. Усё ж, я лічу, што батлейка і быклей, а тым больш вертэп – гэта розныя рэчы, таму далей нашу зорку я буду называць па-вясковаму. Паколькі ўласнаруч я ніколі не рабіў чагосьці такога, давялося кансультавацца з экспертамі. Пасля растлумачвання пэўных дэталей, нават з макетамі і візуалізацыяй, можна пераходзіць да працы. Але спачатку пашукаем патрэбныя матэрыялы. З гадамі яны трыху змяніліся, але сутнасць заставалася аднолькавай. Шукаем старое непатрэбнае вядро, некалькі галін ляшчыны, звычайная палка, кавалак дроту ды вяроўка. Ну і яшчэ штосьці па дробязі. Цяпер да працы. Пасля таго, як галіны падрыхтаваныя, якія папярэднія трыху падсушыў на печы, на працягу тыдня здымаем з іх кару. Патрэбны толькі гостры сцізорык і час. Добра, што з'явілася дапамога, бо дадзеная манатонная праца вельмі ж стамляе. Самі галіны апальваю некалькі секундаў у печы, каб прыбраць дробныя дэфекты ды задзірыны. Цяпер пераходзім да вядра. Здымаю з яго ручку і праціраю з усіх бакоў анучай. Далей наразаем нашыя галіны да адзінага памеру. Выбіраем самыя роўныя адрэзкі з магчымых, але выкарыстоўваем месцамі і крывыя. Гэта таксама дадасць пэўнага шарму. Ну, я спадзяюся. Бо раптам усё гэта сапсуе агульную канструкцыю, але пакуль я пра гэта не думаю. Пасля нарэзкі трыху загострыў кожную галіну. Патрэбна прасвідраваць адтуліны ў ніжняй частцы вядра. Спачатку размяраем і накерніваем месцы, дзе будуць дзіркі, а затым у ход ідзе свёрдзел. Па 3 на кожны прамень, усяго 15. Прыкладна на сярэдзіне яшчэ 2 адтуліны на вылет і дадатковая адтуліна ў дне вышэй да той часткі, дзе будзе верх нашага быклею. Сюды будзе свяціць ліхтарык. Гатова. Загадзя мы напілавалі дыскі з драўлянага кругляку. Цяпер, калі яны высахлі, прасвідроўваем у сярэдзіне адтуліны і зашліфоўваем іх. Нам спатрэбіцца толькі адзін, але раптам штосьці пойдзе не па нашаму плану, лопне дыск ці яшчэ што, а таму рыхтуем некалькі, каб потым выбраць лепшы. За кадрам мы пафарбавалі вядро. У нас знайшлося некалькі грамаў эмалі, таму вырашылі дадаць прыгажосці нашаму вырабу. На наступныя выходныя патрэбна сабраць усё. У прасвідраваныя адтуліны ўстаўляю галіны, канструкцыя і павінна атрымацца ў выглядзе зоркі. У маім выпадку прамянёў 5, якія ў сваю чаргу складаюцца з 3 галін. Знешнюю кропку і злучэння звязваю мядзяным дротам, ім жа і зафіксоўваю іх у сярэдзіне. Але раю вам дадаткова прайсціся клеевым пісталетам для дадатковай надзейнасці, калі вам патрэбны функцыянальны апарат, а не музейны экспанат. Таксама звязваю кожную галіну, яшчэ і адну з адной, дадаткова падвязваю кожны прамень да вушак, што трымалі калісьці ручку вядра. Бяру дошку, абцесваю яе з усіх бакоў, каб больш-менш закругліць вуглы. Будзе зручна трымаць усю сістэму. Прайшоўся па ёй яшчэ і шліфмашынкай і, відавочна, у маім стылі прыклаўся яшчэ і газавай гарэлкай. Цяпер да самага цікавага ў дадзеным стварэнні. Нам патрэбны фігуркі, што будуць рухацца ў сярэдзіне. Загадзя я выразаў іх
з тоўстага картону. Можна выкарыстаць алюмініевыя бляшанкі, лісты ДВП ці ДСП, альбо фанеру, калі маеце патрэбны інструмент для рэзкі. Я абраў самы просты варыянт. Фігуркі могуць быць любыя, большасць выразаюць розных жывёл. Я спыніўся на біблейскім сюжэце. Таму ў нас будзе Язэп з Марыяй, пастухі з жывёламі ды два мудрацы з усходу. Плануем, як яны будуць стаяць у фінальным варыянце, каб святло магло праходзіць праз іх, а вобразы не накладваліся адзін на адзін. З дапамогай клея прымацоўваем нашых герояў да драўлянага дыску. Галоўнае, каб яны ўсе глядзелі ў адзін бок, каб хтосьці не рухаўся спіной наперад. Тут патрэбна не спяшацца, хоць на вуліцы і даўно ўжо не вечар. Цяпер на святло можна паглядзець, ці ўсё працуе як патрэбна. Зорка. Праз дно вядра прыкручваю да зоркі ручку з дапамогай шрубавёрта і 3 самарэзаў. Усталёўваем нашу сістэму. Праз загадзя прасвідраваныя адтуліны прасоўваем галіну ў сярэдзіну. Затым на яе ставім наш дыск з фігуркамі і выходзім з іншага боку. Фіксую асноўны стрыжань з дапамогай самарэзу з шайбай. Каб дыск не з'язджаў з аднаго ўзроўню, абмотваю стрыжань пад ім кавалкам дроту. Цяпер зверху вядро закрываем старой белай прасцінай. Яе называюць небам. Можна выкарыстаць шчыльную белую паперу. З дапамогай дроту прымацоўваем неба да вядра, лішне абразаем нажніцамі. Дрот зацягваю пласкагубцамі. Максімальна гладзім, быццам бялізну, паверхню. Заўважылі, што адтуліна для ліхтарыка атрымалася маленькай, таму пласкагубцамі раблю яе трыху большай. Цяпер пераходзім да самай яркай працы. Верхнія кропкі кожнага з променяў звязваем вяроўкай. Для аўтэнтычнасці мы абралі вяроўку з ільна. Другі рад у нас будзе прыкладна на ўзроўні ніжняй траціны променяў. Цяпер на кожную з вяроўчын навязваем рознакаляровыя стужачкі. Яны называюцца трыпулі. Раней іх рабілі з каляровай паперы ці газет, а мы выбралі тканявыя стужкі. На канцы променяў прымотваем даўжэйшыя стужачкі. Па плану патрэбна і самі промені абгарнуць белай прасцінай альбо тканінай, але мы таксама закрылі іх каляровымі стужкамі. Мне здаецца, так будзе выглядаць яшчэ цікавей. Яшчэ раз тэстуем сістэму з дапамогай ліхтарыка мабільнага тэлефону і ідзем на вуліцу. Такім атрымаўся наш выраб. Дарэчы, калі я рыхтаваўся да дадзенага праекту, знайшоў яшчэ адно старое вядро. Так што можна правесці конкурс на быклей на наступны год. Што думаеце пра такую ідэю? Дзякую вам за прагляд, падтрымку дадзенага роліка і нашага каналу. Буду рыхтавацца да калядаў, а вы чакайце працяг. Магчыма, мы завітаем і да вас. Так што, убачымся!